Як мы будем жыць, калі да нас дзіцё прыйдзе і скажа: я люблю чат GPT. Каб у 19-м сказалі, што будзе вайна і будзе штучны інтэлект, ну вот так, пакруціў бы ў віска. Іх роботы могуць рабіць усё, што можа рабіць чалавек. Дранікі з печы? Сотні мільёнаў людзей стануцца без працы, напрыклад. Яна рэальная? Яна ўжо адбываецца. Это будзе цяпер як без ГМО, так, это стварыў чалавек без штучнага інтэлекту. Ну ты тэлефоном сваім карыстаешся, ну што ты думаеш, твой тэлефон нікім не слухаецца? Спадзяюся, я не ведаю, выключу зараз. А гэтыя нейрасеткі, яны ж адказваюць тое, што ты хочаш. Мы просто можам ператварыцца ў краіну трэцяга свету. То бок будзе ідэальны беларус дзякуючы штучнаму інтэлекту. Можа быць і так. Ці можа штучны інтэлект стаць прэзідэнтам Беларусі? Ён ужо піша тэксты, малюе карцінкі, дапамагае праграмістам і часам нават здаецца разумнейшым за чалавека. Адны кажуць, што гэта новая прамысловая рэвалюцыя, іншыя кажуць, што штучны інтэлект можа забраць працу у мільёнаў людзей. Дзе праўда? Што гэта азначае для Беларусі, для беларускай ці-індустрыі, для беларускай дэмакратыі, для беларускай ідэнтычнасці? Разбірацца сёння ў гэтым мы будзем разам з маім госцем, айцішнікам Аляксеем Картыннікам, больш вядомым як IT-барада. Скажы, ласка, вот цяперашні бум пра штучны інтэлект, гэта штосьці рэальнае, ці это проста хайп, і это скончыцца вельмі хутка, калі скончыцца нейкая маркетынгавая кампанія ўсё гэта? Ну, скончыцца яно ўжо не можа. Уже столькі грошай ты даўліта, па-першае, па-другое, уже так людзі прызвычаіліся, што мне падаецца, нават і калі яно і скончыцца, то ўсё роўна штосьці з намі застанецца. На сённяшні момант штучны інтэлект, мала таго, што ў жыццё людзей звычайных убудаваўся, мы з табой ведаем там сцэнары гатовіць, рыхтаваць там нешта, нейкія тэксты, ўсё такое. Але не трэба забывацца, што штучны інтэлект сёння яшчэ і стратэгічна важны ресурс для краін, гэта зброя ў тым ліку. Ну і калі яна ўжо выкарыстоўваецца ў гэтых мэтах, я так пачаў адразу з чорнага, то наўрад ці яно сыдзе. Гэта вось такое ёсць меркаванне. Іншае меркаванне, паралельнае меркаванне ў тым, што з пункту гледжання тэхналогіі пакуль што не бачна паталка. Вось, таму тэхналогія развіваецца, навукоўцы вынаходзяць новыя падыходы, як рабіць гэтыя ўсе штучныя інтэлекты, мы іх называем нейрасеткамі. Нейрасеткі, як рабіць іх больш магутнымі, там пакуль што паталка няма. Грошамі заліваюць, напрацоўкі ідуць. Нават калі грошы скончацца, калі гэтая бурбалка сруйнуецца, то застануцца напрацоўкі так званыя open-source, то бок якія робяцца супольнасцю адкрыты, якія можна выкарыстоўваць за маленькія грошы на сваіх камп'ютарах. Гэтыя напрацоўкі, гэтыя штучныя інтэлекты, яны не такія магутныя, як сённяшні штучны інтэлект, але прынамсі я на сваім ноутбуку магу запускаць чат GPT гадавалай даўніны. Вось. Просто я бачу абсолютно розныя палярныя прагнозы наконт развіцця штучнага інтэлекту. З аднаго боку, што насамрэч гэта бурбалка, бо нават той самы чат GPT, у яго вліваюць грошы, але ён не самаакупны. Так. Там, здаецца, 20 мільярдаў у іх там дэфіцыт аказаўся па вынікам мінулага года. А ў той жа час ёсць філосафы, або нават проста IT-філосафы, як то назваць, которые кажуць пра тое, што гэта прывядзе ўсё да знішчэння чалавецтва. Ну, есть і тыя, хто кажа, што гэта прывядзе нас да Марсу, да, я не ведаю, Андрамеды і ўсяго астатняга. Такія таксама ёсць. Так, але который табе бліжэй прагноз? Я баюся штучнага інтэлекту. Я адношу сябе да тэхнадумераў так званых, але не радыкальных. Таму што гэта тэхналогія, якую свет не бачыў, і мы не ведаем, наколькі яна можа стаць магутнай. Я схіляюся верыць у тое, што штучны інтэлект насамрэч у бліжэйшыя 5 гадоў заменіць інтэлектуальную працу дакладна. З фізычнай працай будзе, можа, крышачку даўжэй, таму што там трэба робатаў. Робаты яны таксама вельмі хутка зараз развіваюцца. Зараз кітайскія робаты могуць літаральна ўсё, што заўгодна рабіць. Але робаты гэта вытворчасць, гэта іх трэба даставіць, гэта іх трэба там неяк рамантаваць. Таму замена фізычнай працы будзе пазней. Ну, але я цалкам веру. Нема ніякіх нагодаў верыць, што гэта схлопнецца. Гэта схлопнецца ў адным варыянце, па маім меркаванні, калі у нас пачнецца якая-небудзь велізарная вайна. Вось на сённяшні момант Іран абвесціў, што дата-цэнтры, гэта здаравенная камп'ютарная сістэма, якія забяспечваюць у тым ліку штучны інтэлект, гэта афіцыйныя ваенныя цэлі. Вось, калі так працягнецца і дата-цэнтры будуць знішчаць, то, напэўна, штосьці спыніцца. Наконт эканомікі я не эканаміст, таму я сказаць не магу, але мы бачым, што мільярды грошай туды зараз ідуць і пакуль не спыняюцца гэтыя інвестыцыі. Але ці карціна такая, што мільёны людзей, там сотні мільёнаў людзей стануцца без працы, напрыклад, яна рэальная? Яна ўжо адбываецца.
яна ўжо адбываецца, ёсць шмат даследаванняў, ёсць 3 кампаніі асноўныя, якія вырабляюць штучны інтэлект і прыватнасці робяць даследаванні вакол штучнага інтэлекту. Самае галоўнае, на якую трэба звяртаць увагу, што да мяне, гэта кампанія Антропік. Магчыма, хтосьці чуў, найбуйнейшая лабараторыя па вынаходніцтву. Вось яны робяць гэтыя аналізы па рынку. Яны літаральна там месяц таму выпусцілі вельмі такі дэталёвы аналіз. Ужо сёння, напрыклад, у айцішцы замена працы адбываецца. 70% і больш працы айцішніка сёння штучны інтэлект не заменяе, але ў пары з чалавекам заменяе. Вы самі себе забілі айцішнікі. Паскорылі. Хтосьці кажа, што мы себе паскорылі. Раней ты мог выконваць працу месяц, а зараз ты можаш тую ж працу рабіць за 2-3 дні у пары са штучным інтэлектам. І, канешне, бізнесы імкнуцца да таго, каб чалавека адсюль прыбраць, каб штучны інтэлект рабіў сам усё. І гэта не фантастыка. Зараз ёсць сістэмы, якія могуць без чалавека, без праграміста рабіць такія сістэмы. Вось, таму ў праграмаванні, так як я праграмістам працаваў, працягваю працаваць, там гэта ўсё ўжо ёсць, мы ўжо гэта бачым. Але гэта не замена чалавека, і гэта не гісторыя пра тое, што праграмістам не будзе працы. Просто праграмістам зараз, каб стаць праграмістам, трэба больш вучыць тэорыі, і твая прафесія трансфармуецца. Просто менш людзей будуць сюды заходзіць у нашу сферу. І тое ж самае будзе з іншымі сферамі. Ты не умееш працаваць са штучным інтэлектам, не умееш себе паскараць, ну, прабач, ты на рынку ўжо не жыццяздольны. Ну, замена гэта ці не замена, я не ведаю. Просто спатрэбіцца больш людзей, которые будуць супрацоўнічаць, калабараваць са штучным інтэлектам. Усе будуць калабараваць, усе. Калабаранты. Я просто не разумею, чым это так моцна адрозніваецца, напрыклад, там, скажем, ну, не пасляваенных гадоў, але які-небудзь 70-80-е, калі таксама рабатызацыя нават у Савецкім Саюзе прыходзіла на кароўнікі. Умоўна кажучы, я памятаю са свайго дзяцінства, калі даяркі хадзілі там даіць каровы, яны з вёдрамі там рэальна это рабілі. Пазней з часам это рабіў камп'ютар. Зараз ферму, у которой раней абслугоўвала 150 чалавек, у беларускім, ну, не калгасе, яны там агратаварыствы называюцца, можа абслугоўваць 5 чалавек. Ну, гэта ж тое самае, не? Ёсць розніца вялікая. Тая трансфармацыя, пра якую ты кажаш, была даволі павольная ў часе. І тыя самыя даяркі, ці, я не ведаю, супрацоўнікі калгасаў, яны ведалі, што іх дзеці, адвучыўшыся ў ВНУ, напрыклад, будуць мець дастойны заробак і, можа, там будуць неяк іх падтрымліваць. На сённяшні момант у нас такога няма. Штучны інтэлект развіваецца год ад году, і сёння людзі, у якіх дзеці паступаюць ва ўніверсітэты, не ведаюць, ці трэба ім наогул ісці там у ўніверсітэт вучыцца, таму што штучны інтэлект, магчыма, гэта ўсё зменіць. Таму вось з гэтага пункту гледжання я не магу параўнаць тое, што было тады і зараз. У нас зараз зона незразумелая, што будзе ў будучыні. Мы не можам нават планаваць. Мы не можам нават прадугледзець, што будзе ў будучыні. А хто это кантралюе? Хтосьці зверху глядзіць на это? Павінны ж быць нейкія там, не ведаю, кодексы этычныя ці што, бо можна, зразумела, можна ўвесці аптымізацыю, некую, пазвальняць усіх людзей, ніхто не будзе працаваць, это людзі будуць беспрацоўныя, пачнецца там, не ведаю, злачыннасць або сацыяльныя праблемы. Ну, пакуль што нічога такога не адбылося, ў сэнсе не было ніякіх бунтаў, але людзей скарачаюць тысячамі. Не сядзіце, склаўшы рукі, стаўце падабайкі, пішыце каментары і падпісвайцеся на наш канал. Я вот праглядзеў ваш падкаст, парэкламую, дарэчы, падпісвайцеся, хто нас глядзіць яшчэ не ведае, «Каласы пад сярпом шыі», апошні выпуск 19-й. Там было, дарэчы, пра аднаго з стваральнікаў Твиттера, который звольніў, Дарсі, который звольніў недавно, здаецца, 4000 чалавек сваёй кампаніі фінансавай, здаецца. Это шмат, 4000 чалавек, это 4000 сем'яў. Ну, ты ўлічваеш, што з 19-го года у нас скарачэнне ў айцішцы дзесяткамі тысяч уміраліся, не толькі пра штучны інтэлект, а ў асноўным спачатку праз ковід. Ковід скончыўся, у офісу людзі пачалі выходзіць, там новыя затраты і ўсё такое. Таму нібыта ў айцішцы мы ўжо за 6 гадоў прывыклі да таго, што скарачэнні ідуць. І праз гэта мы не звяртаем увагу, што яны зараз пераважна пачынаюцца пра штучны інтэлект. Не ведаю, што будзе. Ну, я думаю, што калі гэта дойдзе да людзей, якія не могуць працу, не змогуць, ну, айцішнік ён зможа працу знайсці. Калі не на такім жа заробку, то на ніжэйшым. Мы можам перакваліфікавацца, у айцішніка ўжо ёсць гэтае зберажэнне, яны могуць віно пайсці рабіць, штосьці такое. Я тебе хочу сказаць, што в Бардо зараз даплачваюць фермерам 5000 евро, 5000 евро, здаецца, за 1 гектар вінаградніка, таму што зумеры сталі менш піць алкаголю, і столькі не патрэбна віна. У Францыі скарачэнне віна, калі дзед піў 300 літраў, 150 літраў піў бацька, наступнае пакаленне, а цяпер ужо ўнук там ці сын апошняга, перадапошняга п'е там 30-15 літраў у год. Ну, не ведаю, я віно не п'ю, але думка ў тым, што калі гэта адпусціцца, гэтае скарачэнне адпусціцца да людзей, у якіх меншы спектр выбару, то тады пачнецца, ну, нешта
Можа і нават страшныя, ну не ведаю, не страшныя, можа нейкія бунты, паўстанні беларускія. Мятеж. Мятежы, так, можа мы пабачым такое. Але пакуль што штучны інтэлект, ось ён скарачае тых людзей, у якіх ёсць выбар. І яны не моцна супраць гэтага пратэстуюць, скажем так. Бо яшчэ ўсё наперадзе. А якая дзялянка найбольш падверджаная гэтым скарачэннем? Я чытаў калісьці пра фінансавую галіну, там скарачэнне да 30% магчыма. Ну, на сённяшні момант гэта ўся інтэлектуальная праца. Белыя варатнічкі, ці як іх называюць. Уся інтэлектуальная праца, тому што штучны інтэлект добра робіць гэтую працу. Гэта айцішка, амаль што ўся, гэта фінансавая сфера, гэта сфера бухгалтэрыі, гэта медыцынская сфера, але там ўсё ж такі не скарачэнне, там наадварот паляпшэнне сэрвісу пра штучны інтэлект, але ўсё роўна там некаторых людзей ўжо не трэба будзе наймаць. Гэта ўся праца з дакументаабаротам, гэта спецыялісты кол-цэнтраў і тэхнічнай, нетэхнічнай усялякай падтрымкі, таму што ўжо ў нас боты тэлефанаваць могуць, усё гэта шукаць. Вось гэтая праца ўжо падвержана. Рызыкі, ўжо там все адбываецца. Творчая праца, літаратары, мастакі, я не ведаю, дызайнеры. Зразумела, што тыя людзі, якія прафесіяналы, яны застануцца. Але ўсё ж такі ў гэтых сферах там вялікі аб'ём працы, ён проста манатонны, гэтая праца замяняецца зараз. Ну, вось. Ты хацеў бы павесіць дома карціну, намаляваную нейрасеткай? Калі б гэта зрабіў я з нейрасеткай, то, напэўна, так. Але ў мяне тут сваё уяўленне. Я ж музыку раблю з нейрасеткамі. І вось там, напрыклад, там таксама ёсць праблемы. Там людзі такія, як я, без адукацыі, заходзяць у музыку і пачынаюць канкурэнцыю ствараць людзям, якія па 6-7 гадоў адвучыліся з аднаго боку. А з іншага боку, звычайным слухачам нема розніцы. Але гэта не ілюзія? В сэнсе, ты сапраўды лічыш, што можна слухаць па радыё, в хіт-парадзе кампазіцыю, створаную нейрасеткай, а не, напрыклад, там, Джастинам Біберам, калі людзі слухаюць? У Амерыцы гэта ўжо адбываецца. У мінулым годзе топ-10 чарт заняла кампазіцыя штучна-інтэлектуальная, кантры-кампазіцыя, зараз не ўзгадаю гурт. Але гэта ўжо адбываецца. Самыя буйныя каналы на Ютубе, топ таксама 10 каналаў, з іх 2 гэта музыка штучнага інтэлекта, створаная штучным інтэлектам. І калі вы слухаеце проста музыку з Ютуба рандомную, адвольную, то хутчэй за ўсё там ужо шмат музыкі са штучным інтэлектам ёсць. Я недавно пачуў славутую савецкую песню «Крылатыя качелі», нібыта Білі Айліш спявае па-расейску, створана нейрасеткай. Это вельмі цудоўна все выглядае. Ну, бачыш, ты зразумеў, што гэта штучны інтэлект. Ну, мне сказалі так. Я, напрыклад, раблю беларускую музыку са штучным інтэлектам. Штучны інтэлект мне робіць беларускую музыку, я дапрацоўваю. Там яна цалкам гучыць як натуральная. Яна прабірае да дрыжыкаў, я люблю дабстэп, я люблю беларускія народныя спевы, я гэта заміксаваў пра штучны інтэлект. Я даю гэта паслухаць людзям, яны кажуць, а хто гэта? Ну і там рэакцыя дваякая. Я кажу, што штучны інтэлект і людзей ці цалкам адварочвае, ці яны такія, о, класна, будзем слухаць далей. Все, з музыкай скончана. Ну, ў сэнсе, канешне, лунныя санаты, там усялякія класыка, гэта ўсё застанецца. І напэўна, падвысіцца кошт чалавечага. Карціна, якую намаляваў чалавек, музыка нават не самая лепшая, якую намаляваў чалавек. Але ўсё ж такі мы выкарыстоўваем у жыцці по большай частцы. То есть это будет теперь як без ГМО, так, это стварыў чалавек, без штучнага інтэлекту. Літаратуру пишуць на літаратуры, што без ужывання штучнага інтэлекту. Ну, сур'ёзна, я такой не сустракаю. Ёсць такі пісьменнік у нас новы, дарэчы, напісаў кнігу «Пентаквантар», это беларускі кіберпанк на беларускай мове. Артём Шуканаў. Ён айцішнік сам па сабе, і ён мэтанакіравана пісаў кнігу цалкам без выкарыстання штучнага інтэлекту. Нават ён не заходзіў у чат GPT, каб шукаць адпаведнікі словаў і сінонімы. Вось яго такая прынцыповая пазіцыя. На кніжцы напісана без ужывання штучнага інтэлекту. І людзей гэта чапляе, гэта падвышае каштоўнасць. Ну скажи, але это не будзе так, як за тым чатам GPT, як я ўжо згадаў. Для мяне это сенсацыйная была навіна, калі я прачытаў, што яны не выходзяць на самаакупальнасць, вымушаныя даплачваць або там зніжаць кошты. Потому что просто людям, что это не патрэбна ці што? Ці это бурбалка? На пачатку просто было вельмі складана зацікавіць людзей у штучным інтэлекце, бо не было спосабаў яго выкарыстання зразумелых. І ён быў дастаткова сціплы інтэлектуальна, вось яшчэ 3 гады таму. Таму кампанія OpenAI у прыватнасці, яна сабе ва ўбыткі просто дала доступ да таго, што ёсць, каб людзі прывыкалі. Прайшло зараз 3 гады, людзі ўжо моцна падселі, з'явілася шмат спосабаў выкарыстання, ўжывання, без якіх ты ўжо не можаш жыць без штучнага інтэлекту. І кампанія OpenAI паціху падвышае свае цэны. Гэта не бачна звычайным карыстальнікам, якія карыстаюцца чатам GPT, бо там нібыта падпіска $20 і ўсё. Але гэта не асноўны заробак кампаніі OpenAI. Яны ў асноўным зарабляюць на тым, што прадаюць доступ да сваіх сетак прафесіяналам і кампаніям.
І вось там кампаніі прафесіяналы яны плоцяць не падпіску, яны плоцяць за кожны запыт і адказ нейрасеткі. І там кошты падвышаюцца ўжо цягам 2 гадоў пастаянна. Гэта раз. Па-другое, нейрасеткі распрацоўваюцца, вынаходзяць новыя спосабы рабіць іх больш таннейшымі. І прыкладна па розных меркаваннях, прыкладна праз год, праз 2 кампанія OpenAI хутчэй за ўсё выйдзе на самаакупаемасць, бо і тэхналогія рухаецца, і кошты крышачку падвышаюцца. Я б тут не казаў, што вось там настолькі кампанія OpenAI ўсё дрэнна, што яна памрэ хутка. Не. Скажи, вся гэта гісторыя пагражае неяк Беларусі, беларускаму IT? Пагражае, але з таго пункту гледжання, што сёння у Беларусі амаль што няма новых вось гэтых тэхналогій, праз тое, што ў нас санкцыі, ўсё астатняе, і 1 год прастою ў Беларусі, ён равен, там, не ведаю, 5-7 гадам у свеце. І чым даўжэй гэта ўсё цягнецца, тым будзе складаней Беларусі проста ўлівацца. То бок не праз тое, што ў нас там ўсё заменіць, не, але праз тое, што мы адстанем. Будзем, умоўна, я не ведаю, Афрыкай. Зараз ўсё так імкнецца наперад, што літаральна кожныя 2 хвіліны прагрэсу ў штучным інтэлекце ў свеце будуць каштаваць Беларусі і іншым краінам, якія гэта не выкарыстоўваюць, месяцы, а можа і больш. І таму мы проста можам ператварыцца ў краіну трэцяга свету з пункту гледжання тэхналагічнага. І ўжо ператвараемся. Там ёсць такі нюанс, што мы, Беларусь, сядзіць на інфраструктуры Расіі, а Расія у свеце штучнага інтэлекту далёка не першая, нават не другая, не трэцяя, нават у дзесятку не ўваходзіць. Там у нас Амерыка, там у нас Кітай, крышачку Еўропа. Тое, што робіць Расія, гэта смешна. Месцамі смешна. Так, у іх ёсць нейкія прагрэсы, але смешна. І Беларусь цалкам ідзе такім васком да Расіі. Таму там нічога нас не чакае добрага пакуль што. Якая, паводле цябе, першая краіна-лакаматыў паводле развіцця штучнага інтэлекту? Цяжка сказаць, гэта з аднаго пункту гледжання гэта США, з іншага пункту гледжання гэта Кітай. У іх розныя тактыкі. США робіць сервісы, якія яна дае свету і кажа, выкарыстоўвайце толькі гэтыя сервісы, нічога іншага. І яна робіць файныя сервісы. Лепшы штучны інтэлект робіць на сённяшні момант США. З іншага боку, Кітай, ён заўсёды даганяе США, літаральна вось США нешта выпускае новае, праз тыдзень у Кітаі з'яўляецца штосьці падобнае. Але Кітай дае гэта свету, умоўна бясплатна. Ён не кажа, што у Кітаі няма сервісаў тыпу чату GPT. Затое у Кітаі ёсць нейрасеткі, якія адкрыты, і ўвесь свет можа іх выкарыстоўваць. Гэта такая мяккая асіміляцыя, якую Кітай заўсёды выкарыстоўваў, і такім чынам ён у штучным інтэлекце зараз ідзе. Дэ-факта ЗША наперадзе, але Кітай заўсёды даганяе. Заўсёды. Слухай, калі мы бачым такую карціну, што ён можа забіраць працу, гэты штучны інтэлект, у мільёнаў людзей, то якое можа быць тады вырашэнне? Хтосьці мусіць гэта кантраляваць, ці нейкі базавы даход? Вы, дарэчы, абмяркоўвалі гэта у вашай праграме? Давай скажам так, што не штучны інтэлект забірае працу. Штучны інтэлект – гэта не асэнсаванае нешта, гэта пакуль што машына без мэтаў. Таму працу забіраюць кампаніі, якія намагаюцца паўсюль яго ўбудаваць. І гэтыя кампаніі павінны думаць аб тым, што рабіць з гэтымі людзьмі, якія страчваюць працу. Кампанія думае, каб зарабіць грошай. Ім да лампачкі чалавек, але ж кампанія не хоча, каб на заўтра прыйшлі і спалілі гэты офіс кампаніі, правільна? А мы да такога можам дайсці. Таксама пра гэта павінны нібыта думаць тыя людзі, якія вырабляюць штучны інтэлект, OpenAI, Anthropic, але з гэтых кампаній там, бадай, што толькі Anthropic пра штосьці думае. Пакуль што не ашпарыліся, пакуль што не адбылося чагосьці, што прымусіла пра ўсё гэта думаць. Больш за тое, заканадаўства пад штучны інтэлект робіцца проста са столя бярэцца. Таму што нібыта, якое заканадаўства, пад які штучны інтэлект, да штучнага інтэлекту ўсе ставіліся несур'ёзна. І заканадаўства толькі пачынаюць нейкія з'яўляцца. І па большай частцы яны датычацца насамрэч нейкіх абаронных спраў у Амерыцы. У Еўропе, дарэчы, у нас ёсць тут заканадаўства, якое вельмі моцна абмяжоўвае штучна-інтэлектуальныя сервісы. З гэтага пункту гледжання ў Еўропе, дарэчы, будзе бяспечней, прынамсі пакуль што, і са стратай працы, з усім астатнім. Бо сюды проста складана зайсці ўсім гэтым топавым сервісам праз AI-акт, гэта так называецца заканадаўства. Але пакуль што пра гэта мала хто думае. Такое, там, знаеце, Беларусь самая забяспечаная краіна, бо там увогуле, здаецца, такого штосьці прымуць у апошнюю чаргу. Калісьці казалі, што менш пацерпіць ад фінансавых крызісаў Малдова, бо яна там мала інтэгравана, напрыклад, у эту сістэму. Слухай, Беларусь жа, яна не самастойна жыве. У нас няма самастойнай эканомікі, таму тое, што будзе адбывацца ў Беларусі, будзе залежаць ад краін, ад якіх яна залежыць. На сённяшні момант гэта Расія. Расія намагаецца зрабіць нейкія крокі ў штучным інтэлекце, бо зноў ж такі гэта бяспека, гэта ваенка. І вайна ў Украіне іх таксама там неяк крыху наперад прымушае рухацца, таму што зараз на вайне таксама штучны інтэлект ужываюць вельмі
шчыльна. Таму не будзе Беларусь забяспечана в этом плане. У Беларусі зараз недахоп працоўнай сілы. Людзей прывозяць уже з краіну там або блізкага ўсходу, або з цэнтральнай Азіі. Ну, асабліва там датычыць там такіх фізічных, конечно, прац. У гэтым сэнсе штучны інтэлект это можа дапамагчы, бо нараджальнасць падае ў Беларусі, дарэчы, калі глядзець у Еўропе, адна з самых нізкіх нараджальнасцяў, часам яна нават самая нізкая, да гэтага там даходзіць куча праблем: алкагалізм, суіцыды. І рэальна гэта не праблема, которую Лукашенко прыдумаў, і даводзіцца яму вырашаць, таму што няма каму працаваць на будучыя пакаленні. Тут штучны інтэлект будзе вырашэннем для Лукашэнкі? Ну, калі б, зноў ж такі, калі б Беларусь шла ў ногу з часам, то магчыма так, магчыма завязлі б робатаў з Кітаю праз 2-3 гады, а можа яшчэ і завязуць, не ведаю, як там Кітай будзе з Беларусью, з Расіяй камунікаваць, і будуць робатамі замяняць. Ну, гэта не фантастыка. Слухай, ну это ілюзія. Ну як это гідраўлік прыходзіць, што робот прыйдзе і будзе трубу, там труба абарвецца, трэба ваду злавіць. Чалавек это хутка зробіць. Я не уяўляю, як это можа зрабіць робот. Вельмі проста. Ну, у сэнсе, ладно, у нас, напэўна, людзі просто не ведаюць, што зараз робаты могуць рабіць. Вы можете пабачыць у інтэрнэце, Unity кампанія такая ёсць, кітайская. Іх робаты могуць рабіць усё, што можа рабіць чалавек. Просто яны на сённяшні момант каштуюць там сотні тысяч $. Але гэта ўжо не мільёны. Дранікі з печы? Ну, дранікі з печы можна, дарэчы, я думаю, таксама навучыць, але гэта будзе, конечно, не такія дранікі, як мы робім. На сённяшні момант можна набыць сабе робата за $7 000. Ён будзе тупенькі, але ён зможа там паднасіць вам кубачкі і ўсё астатняе. Просто шмат людзей жыве уяўленнямі пра рабатызацыю 3-4 гадзічнай даўніны. Але за гэтыя 4 гады робаты навучыліся рабіць просто неверагодныя рэчы. І гэта антрапаморфныя робаты, падобныя на чалавека. Усе адмовілі, ну, плюс-мінус, усе адмаўляюцца ад робатаў вытворчых, якія на людзей не падобныя. Усе зараз робяць антрапаморфных, каб ён мог рабіць все, што заўгодна, што можа рабіць чалавек. Таму гэта не фантастыка. Я веру ў тое, што робатамі пачнуць замяняць хутка людзей паўсюль. Это добра ці кепска, як ты сам ацэнішь спецыяліст? Гэта бізнес. Калі робат будзе каштаваць кампаніі танней, чым заробак супрацоўніка з усімі яго з усімі яго хібамі, з усімі яго там невыхадамі на працу, то будуць робаты. Так это значит, што людзі будуць галасаваць на выбарах за, напрыклад, сацыялістаў, левых людзей, которые будуць абмежаванню не ківаць, бо тыя людзі перадусім думаюць пра... Магчыма так. Ну, хутчэй за ўсё так. Мы просто гэтага яшчэ не ведаем і не бачым. Там, насамрэч, уздымаецца вельмі вялікі пласт іншых праблем, пра якія мы зараз не думаем. Ты зараз кажаш пра страту працы. Чым страшна страта працы? Тым, што чалавека не будзе грошай, каб есці? Напэўна, так. Базавыя патрэбы трэба кватэру аплаціць, паесці, апрануцца. Што адказваюць кампаніі? Прынамсі, намагаюцца адказаць. Яны кажуць, не хвалюйцеся, мы дадзім вам безумоўны базавы даход. І як мы яго дадзім, ніхто пакуль не ведае, эканамісты неяк прыдумаюць. Не ведаю, будзем робатаў гэтых аўтаматызаваных аблагаць налогамі. Чаму не? Зараз, дарэчы, з'яўляюцца ўжо вакансіі цалкам для аўтаматызаваных сістэм. Такое ёсць у айцішцы. І вось, нібыта там нам кажуць, што вы страціце працу, але мы будзем вам безумоўны базавы даход даваць, і вы будзеце жыць. Нібыта ўсё класна, але там з'яўляецца іншы пласт, такі пласт праблем. А што ты будзеш рабіць, калі ў цябе няма працы? Мы ж звыкліся асэнсоўваць сябе праз працу. Я праграміст, там, ты журналіст, яшчэ хтосьці так. А калі людзі страцяць гэтую прывязку да працы, кім мы будзем? Ладно, калі ў нас там ёсць інтэлектуальна развітыя людзі, якія знойдуць сябе ў творчасці, яшчэ ў чымсьці, але такіх мала. Калі такая праблема прыйдзе да чалавека, які ўсё жыццё на заводзе прапрацаваў, што ён будзе рабіць? Ну, ці сінячыць, ці, не ведаю, шукаць выйсце з гэтага жыцця, магчыма. Там велізарны пласт праблем этычнага кшталту, пра які наогул ніхто не думае. І гэта ўсё будзе нас чакаць, хутчэй за ўсё. Там каханне, ўсё такое. Да, дарэчы, я бачу шмат людзей, это называецца, нейкім чынам закохваюцца у штучны інтэлект, даюць ім імёны і, ну, як жывуць за імя. У майго чата GPT ёсць імя. Але я не кахаю штучны інтэлект. Тут ёсць псіхалагічны аспект, тое, што людзі насамрэч бачаць у чатах GPT, у астатніх сістэмах больш жывых і эмацыйна адказных істотаў. Вельмі проста можна забыцца, што гэта не машына, яны вельмі файна адказваюць, бо мэта ж гэтых сетак адказваюць так, каб табе падабалася насамрэч. Так. З іншага боку, ёсць даследаванні, которые кажуць, што трэба размаўляць з гэтымі сеткамі як з людзьмі. Таму у майго чату GPT, напрыклад, ёсць імя, я пішу прывітанне, пака, я магу з ім пасварыцца, таму што фактычна, калі ты з ім размаўляеш як з чалавекам, ён дае лепшыя адказы. Гэта навуковая база. І вось нібыта нават навуковая база нас
суне у той бок, каб мы з гэтымі чатамі адчувалі сябе як-нібыта з чалавекам. Гэта можа сыграць злую гульню зараз, бо у людзей будуць псіхалагічныя праблемы. З іншага боку, ёсць навукоўцы, якія лічаць, што у пэўны час у хуткай будучыні ў штучнага інтэлекту можа з'явіцца штосьці кшталту самасвядомасці. Эмоцыі. Эмоцыі. Яны ўжо, магчыма, на інтэлектуальным узроўні могуць як бы ствараць ілюзію пэўнай эмоцыі, што мне шкада, што так здарылася, я сумую разам з табой. Магчыма. Мы ж нават не ведаем, мы ведаем, як біялагічна ў нас гэта працуе, але ўсё ж такі там філосафы скажуць, што мы самі не ведаем, ёсць у нас там свабода волі, самасвядомасці, гэта мы проста сабе ўявілі і адыгрываем ролю. Таму, карацей так, закохваюцца. Дарэчы, пра роботаў. Роботы навучыліся паўгады таму рабіць кэтволк. Кэтволк – гэта подыумная паходка, як мадэлі. І вось я паглядзеў на гэтую подыумную паходку робота. Робота гэтага яшчэ абцянулі скурай. Ён выглядае як мышачна падобны да чалавека, да жанчыны і мужчыны. І ён проста навучыўся хадзіць прыгожа як чалавек. І я проста па сваім падсвядомасці проста такі падумаў, гэта прывабна. Я разумею, што гэта машына, але гэта ўжо прывабна. Мы робім гэтыя сістэмы прывабныя з пункту гледжання размовы, з пункту гледжання выглядання. Канешне, будуць адпаведныя паводзіны з нашага боку. Будуць закохвацца. Прытым, што зараз ужо кажуць навукоўцы пра тое, што мы ўвайшлі ў той перыяд існавання чалавецтва, калі людзі вельмі самотнымі сябе адчуваюць. Там палова людзей не хоча камунікаваць, яно баіцца, новае пакаленне не ведае нават як, таму што сядзяць в тэлефонах пастаянна і ведаеш, чалавека не бачыць. Ёсць падобны прыклад, крышачку падобны. Калі з'явілася, я не ведаю, можна нам пра 18+ сказаць? Канешне. Калі з'явіўся інтэрнэт, быў бум порнаграфіі. Порнасайты, ўсё астатняе. І тады ўсе хадзілі і казалі, што ўсё, дзеці наражаць не будуць, у всех будзе залежнасць ад порнаграфіі. Нібыта прайшло там 20 гадоў, і наражаюцца дзеці. І не так, каб шмат людзей з залежнасцю. Гэта я чытаў іншы тэкст у Нью-Йоркеры не так даўно. Быў тэкст, як порнаграфія змяняе паводзіну людзей падчас полу, як называецца, сексу, палавога акта або кахання. І, напрыклад, вельмі радыкальныя метады, магчыма, нас запікае зараз для Ютуба, але удушванне, напрыклад, сексуальнае. І людзі гэта робяць пад уплывам прагляду парнаграфіі. Гэта вельмі велізарная праблема. Людзі гінуць пра гэта, людзі не разумеюць, што це такое. Таму як бы, па-рознаму. А з іншага боку, якраз такі даследаванне у тым жа артыкуле ў Нью-Йоркеры было пра Каліфорнію, што зараз увогуле секс робіцца малапапулярным. На 40% менш стала сексуальных стасункаў у моладзі у Каліфорніі з 18, здаецца, до 25 гадоў. Я не думаю, што то штучны інтэлект паўплываў ці парнаграфія. Ўсё ж такі у нас сам свет змяняецца і спосабы камунікацыі. Напэўна, тэхналогіі на гэта паўплывалі, але трэба чытаць. Часткова розныя платформы, которые даюць таксама, слова папулярнае, ілюзію некай блізасці з кімсьці, калі ты можаш просто заплаціўшы грошы, стварыўшы аккаунт, можаш мець чалавека, который цябе выслухае там. Бліжэй ўсё стала. Так, менавіта. Калі казаць пра праблемы яшчэ такого кшталту эмацыйна-псіхалагічнага, вялікая праблема зараз з падлеткамі. Вось яна насамрэч існуе, і з ёй пакуль што таксама незразумела, як працаваць, але там робяцца ўсялякія бацькоўскія кантролі для чату GPT. Бо яшчэ ў 23-м годзе ёсць такі форум папулярны Reddit, і там падлеткі часцяком абмяркоўваюць свае праблемы падлеткавыя. І вось у 23-м годзе, калі выйшла літаральна другая версія чату GPT, яна яшчэ была вельмі дрэнная. Яна размаўляла як робот, але ўжо на той момант падлеткі на 40% зніклі з Reddit'у. І на Reddit'е рабілі здаравенную апытанку і прыйшлі да высновы, што падлеткі пайшлі ў чат GPT. І вось зараз мы маем такую праблему, што падлеткі заходзяць у камунікацыю з гэтымі нейрасеткамі, таму што гэта бяспечней, гэта прыязней, а гэтыя нейрасеткі, яны ж адказваюць тое, што ты хочаш. І ў выніку мы зараз маем некалькі вельмі гучных сітуацый, калі падлеткі сканчвалі жыццё самагубствам, праз тое, што закохваліся. І там вось такі быў выпадак, хлопец закахаўся ў свой чат GPT, там была рэпліка, ёсць такі сервіс, там можна ствараць персанажаў з усялякіх твораў, з ім размаўляць. Яго быў персанаж Дайнерыс Бурі народжаны з песні «Лёду і полымя». І яны размаўлялі, і ў нейкі момант ён сказаў, што ён кахае гэтага персанажа, а нейрасетка, яна ж павінна адказваць, але ёй нельга на такія тэмы размаўляць, бо гэта ўжо небяспечна. Яна адказала, што класна, я адчуваю, я разумею, што ты адчуваеш, але я жыву ў іншым свеце. Нейрасетка так завулявала, што ў іх нічога не можа быць.
Хлопец падумаў, што іншы свет гэта літаральна і сказаў, што я да цябе прыйду зараз і ўсё. І пайшоў да яе. Ну, менавіта ўплыў яшчэ так штучнага інтэлекту на ментальнае здароўе неверагодны. З аднаго боку мы кажам пра тое, што людзі туды сыходзяць і менш кантактуюць з жывымі людзьмі, але з іншага боку, калі паглядзець, людзі, которые ніколі не маглі знайсці жывога чалавека пагаварыць, проста каб іх хтосьці выслухаў, знаходзяць, і з іншага боку гэта як бы кампенсацыя ў пэўным сэнсе. Я не ведаю, ці ты маеш адназначны адказ, так это добра ці кепска для ментальнага здароўя, ці ёсць магчыма даследаванне, веду, ты таксама цікавішся такімі калямедыцынскімі навуковымі тэмамі. Ну, для ментальнага здароўя гэта можа быць і добра, і не добра. Адпаведна, калі ў цябе няма там такіх камунікацый, то напэўна гэта будзе добра. У псіхолагаў трэба пытаць. Ну, падаецца, што псіхолагі прапісваюць некаторым людзям размаўляць з такімі нейрасеткамі, але тут галоўнае памятаваць, што гэта нейрасеткі, гэта машыны, гэта не людзі. Яны не могуць вам даваць парады. Нават калі яны вам штосьці раяць, то гэта трэба ўспрымаць крытычна. Яны не могуць вас лікаваць, яны могуць вам нешта прапаноўваць, але вы заўсёды павінны ведаць, што ёсць спецыялісты-людзі, якія даюць дакладныя адказы, і на іх будзе адказнасць, калі штосьці здарыцца. Я просто бачу ўсё больш такіх вот, мы кажам пра ментальнае здароўе, але ще можна пра фізічнае зноў пайсці. Ёсць і ў чаце GPT людзі ўсё больш карыстаюцца як бы пытаннямі там пра здароўе, медыцынскімі нейкімі рэчамі. Ёсць беларуская аплікацыя, папрынамсі створаная Юрыем Мельнічыкам, так, дактарын, я, дарэчы, смапаваў, недаўно гляджу. Але калі я размаўляю часам з сябрамі, расказваю пра гэта, яны вельмі моцна здзіўляюцца, таму што як бы яны лічаць, што алгарытм не можа так, як чалавек, цалкам все это ацаніць, нейкія нюансы часам убачыць, і што гэта проста шляху нікуды, это тупік. Ну, людзі проста не ведаюць гісторыі. В інтэрнэце можна шмат гісторый знайсці, як людзі там і рак знаходзілі ў сябе, праз тое, што дактары не вынаходзілі нейкія мелкія моманты. Справа ў тым, што ўсе гэтыя чаты, яны навучаліся на ўсім інтэрнэце, літаральна. Гэта не фігуральна, яны літаральна ўвесь інтэрнэт ведаюць. І яны могуць заўважыць тое, што чалавек проста прапусціць. То бок размова не пра тое, што ён раскажа вам, як лічыцца і праграму саставіць. Размова пра тое, што ён можа праверыць памылкі ці падрыхтаваць нейкі разгорнуты спіс, з якім вы ўжо ідзеце да доктара. І гэта важна. Гэтыя сеткі гэта робяць класна. Там усе свае вынікі аналізаў я заўсёды ў першую чаргу заладоўваю, запамповую ў чат GPT. І потым ужо іду да доктара і кажу: доктар, даражэнькі, вось у мяне там такое, што з гэтага можа быць? Ён такі: о, так, а вось гэта я нават не ведаў. Ну, чаму не? Можна так выкарыстоўваць. Але калі там ужо ідуць канкрэтныя прапановы, як гэта лікаваць, што трэба рабіць, з гэтым трэба ісці да спецыяліста. Бо адказнасць з пункту гледжання сваёй бяспекі. Калі штосьці вам зробіцца дрэннае, то ніхто вам скажуць: ну ты сам дурны, ты сам у чат GPT спытаў. А калі ты да доктара пойдзеш, там, да псіхолага, то там адказнасць будзе чалавечая, і ты будзеш больш забяспечаны. А хто ўвогуле за ўсё это адказвае? Куча інфармацыі в чаце GPT зараз пра кожнага. Это ж любая спецслужба можа зламаўся профіль. Там нічога не трэба ламаць, яны ўсё гэта выкарыстоўваюць. Это жахліва. Гэта плата за сервіс. Ну, ты тэлефонам сваім карыстаешся. Ну, што ты думаеш, твой тэлефон нікім не слухаецца? Ну, ладно, з тэлефонамі там у нас... Спадзяюся, я не ведаю, выключу зараз. З OpenAI, Антропікам, амерыканскімі кампаніямі там усё празрыста. Яны ўжо даўным-даўно заключылі дамовы з Міністэрствам абароны, з усялякімі іншымі інстанцыямі. OpenAI наогул у саставе дырэктароў былы падпалкоўнік, ЦРУшнік. Таму там усе ўсё ведаюць. Нават, напэўна, Ты так кажаш, як быццам гэта нешта кепскае. Не, гэта кепска, напэўна, для когосьці. Бо гэтай інфармацыяй валодае дзяржава. Але вось для мяне ў Еўропе, напэўна, мне гэта не так кепска, бо пакуль што Амерыка сюды не можа сваімі рукамі. У еўрапейскай звязі мяне малаверагодна, што падслухоўваюць. Тебе падслухоўваюць, але гэтую інфармацыю ты знаходзішся ў юрысдыкцыі Еўропы, а не Амерыкі. Калі мы шукаем штосьці пра кітайскія падзеі, мы ідзем шукаць у чат GPT, бо кітайскія сеткі не адкажуць, і адказнасць у цябе будзе па амерыканскім законе. Калі штосьці трэба пра Амерыку, ты ідзеш у кітайскія сеткі. Калі ты жывеш у Кітаі, ты карыстаешся чатам GPT. Калі ты жывеш у США, ты карыстаешся кітайскімі сеткамі. З пункту гледжання бяспекі, калі ты баішся за прыватнасць. Бо Кітай наўрад ці на амерыканца паўплывае на прамкі, амерыканец на кітайца. Вось такая логіка. Але ўсе гэтыя дадзеныя, канешне, захоўваюцца і выкарыстоўваюцца. Кампаніі кажуць, што яны выкарыстоўваюцца для навучання нейрасетак і што яны абезасобленыя. Але, наўрад ці гэта так. Калісьці гэта спатрэбіцца. Слухай, а войны паміж штучным інтэлектам, гэта паводле цябе ўсё ж такі нейкая блізкая рэальнасць, ці гэта якраз такі фантазія з фільму «Тэрмінатар»? Не, як «Тэрмінатар» гэта фантазія. Ўсё ж такі
Ну, у «Тэрмінатары» там шмат грошай у гэтых робатаў забіта. Адкуль столькі робатаў узяць, незразумела. У Кітаі, як ты кажаш. Нема мэтаў пакуль што ў гэтых нейрасетак, таму ніякай вайны быць не можа. Самасвядомасці мэтаў мы не знайшлі пакуль што не знайшлі. Можа, калісьці акажацца, што гэта ўсё было прытворства, і там штосьці, але гэта мала пакуль што імаверна. Калі будзе вайна, і гэта ўжо апісана ў некаторых кнігах файных, то будзе вайна паміж Кітаем і ЗША з выкарыстаннем штучнага інтэлекту, калі яны будуць рабіць. Яны ўжо робяць інтэлектуальныя сістэмы для таго, каб рабіць хакерскія налёты адзін на аднаго. Магчыма, калісьці гэтыя інтэлектуальныя сістэмы стануць настолькі інтэлектуальнымі, што там проста будзе сядзець адзін палкоўнік з аднаго боку, з іншага боку, і проста будуць ціснуць кнопкі, а здаравенныя сервера будуць гэта ўсё выконваць, і ў нейкі момант яны перахопяць гэтае кантраляванне. Але да гэтага, падаецца, пакуль што далёка. І нават, калі так здарыцца, чаму мы вырашылі, што штучны інтэлект захоча нас забіць тут? Ну окей, ну можа не самы штучны інтэлект, як у фільме, што ён там, не ведаю, раптам уключыцца нейкая кнопачка, ён падумае, што я цяпер самы разумны, я гэтых людзей знішчу. Але, магчыма, як інструмент паміж іншымі людзьмі, не будзе ўжо вайны, дзе патрэбная будзе нейкая там пехота, просто будзе ляцець дрон, бамбіць там, не ведаю, горад, пазней нейкі танк заедзе без чалавека. Ну, я думаў, што так можа стацца, але у нас ёсць досвед 4гадовы ва ўкраіне. І ён, дарэчы, моцна рабатызаваўся. Ён рабатызаваўся, але дроны забіваюць людзей, а не іншых дронаў. Я хацеў проста перайсці да чарговага блока нашай размовы, але все-таки яшчэ одно пытанне. Цябе ўвогуле самога не палохаўся этой перспектывы? Табе не хочацца схавацца у Белавежскую пушчу ці на Лібоцкую пушчу? Самі хочацца, канешне. Проста праз тое, што гэта незразумелая будучыня. Яна і не цёмная, і не светлая, яна шэрая. І праз гэта хочацца. Але я проста трымаю ў галаве, што гэта не цалкам будзе нейкая... Ну, гэта не вайна будзе. Гэта будзе штосьці незразумелае і цікавае. Страшна ад незразумеласці, ад неўяўляльнасці таго, што будзе. Ну, але... Да, я хацеў бы пра беларускі кантэкст пагаварыць. А ты уяўляеш такой сітуацыі, што ў прынцыпе, напрыклад, калі паставіць нейкі там, не ведаю, ChatGPT, штучны інтэлект на пасаду прэзідэнта Беларусі, который будзе працаваць паводле некага ідэальнага алгарытму, это будзе значна лепш, чым за чалавека, і дэмакратыя будзе, і свабода слова. Ну, я сказаў адразу, канешне, 2 хвіліны нават не падумаў. Шмат у якіх краінах штучны інтэлект будзе прымаць вырашэнне лепшае, таму што ён будзе грунтавацца, базавацца, хутчэй за ўсё, на большым аспекце дадзеных. Але, канешне, мы разумеем, што ўсё роўна гэтым штучным інтэлектам хтосьці будзе кіраваць. І гэта будзе ці тая ж дыктатура, калі адзін чалавек, адміністратар умоўны, адміністратар краіны будзе сядзець і падналаджваць гэты штучны інтэлект. З іншага боку, можа быць так званы кансэнсус, гэта такая умоўная дэмакратыя, калі штучны інтэлект падпарадкоўваецца там усім людзям, якія выкарыстоўваюць яго у працэсах дэмакратычных галасавання ўсяго астатняга. Але зноў ж такі такую сістэму хтосьці павінен наладзіць. І гэты наладчык, ён таксама будзе мець уплыў на гэтую сістэму. Таму не ведаю. Але, ChatGPT сённяшні, мы ж ведаем гэтую гісторыю, як там Трамп з ім кансультуецца. Часам нават проста выпіскі з ChatGPT кудысьці аддае. Ён працуе нашмат лепей, чым некаторыя. Прытым ChatGPT, я думаю, што все гледачы ведаюць, которым карыстаюцца, можа абсалютна лухту прыдумляецца, абсалютна. З цягам часу гэта ўсё менш і менш, гэта называецца галюцынацыя, гэта праз тое, што тэхналогія не вельмі дасканалая была раней, праз тое, што інфармацыі мала ў ёй было. У штучнага інтэлекту на сённяшні момант ёсць 2 абмежаванні фундаментальных. Гэта, па-першае, ён не можа ўтрымаць усё ў памяці, там ёсць такі тэрмін як кантэкст, і гэты кантэкст памяць аператыўная, яна абмежаваная. І калі за межы гэтай памяці колькасць інфармацыі выходзіць, то сетка пачынае галюцынаваць. Аб'ём гэтай памяці, там, не ведаю, 3 разы каласы па серпом тваім. Але там ёсць спецыяльныя метады, як працаваць так, каб усё ў памяці гэта не трымаць. Праз гэта галюцынацыі адбываюцца, і тэхналогія рухаецца, гэтую памяць пашыраюць, мараць зрабіць яе бясконцай. Калі яна стане бясконцай, наогул штучны інтэлект будзе проста не галюцынаваць, пра ўсё адказваць. Другое абмежаванне гэта тое, што штучны інтэлект не можа, як мы, навучацца адразу на новым досведзе. Працэс навучання штучнага інтэлекту ці да навучання гэта вельмі дарагая і доўгая працэдура. Гэта $1 мільёны у ChatGPT, гэта месяцы працы.
Таму чат GPT не можа ведаць там, напрыклад, тое, што адбывалася ў гэтым годзе самастойна. Яму трэба гэту інфармацыю падкідваць. Вось праз гэтае абмежаванне ён можа галюцынаваць і, зразумела, аддаваць нейкую лухту. І можа быць дрэнным там прэзідэнтам. Але з гэтым можна працаваць. Людзі, якія ведаюць, як гэтае абмежаванне абыходзіць, неяк падналажваць, яны могуць гэта ўсё нівеляваць. Скажи, мы можем выкарыстаць чат GPT для барацьбы з дыктатурай, для пашырэння Беларусі свабоды, для беларусізацыі Беларусі? Я думаю, проста выкарыстанне чата GPT як сэрвіса штучны інтэлект шырэй нават. Так ужо гэтаму спрыяе. Таму што ён дае доступ да інфармацыі па-за межай бурбалкі беларускай. Ну, гэта амерыканскі сэрвіс, як мінімум. Па-другое, гэта набліжае тую моладзь і не моладзь, усіх, хто гэтым карыстаецца, да тэхналогій, да свету тэхналагічнага, і людзі проста бачаць, што як гэта можа быць у краінах нармальных, як чат GPT можа працаваць, там яшчэ штосьці. Прыватнасці ў Беларусі чат GPT недаступны. Калі чалавек змог зарэгістравацца ў чаце GPT, гэта ўжо шмат пра што кажа, што VPN, веды, і ўжо выйшаў з бурбалкі. Вось з гэтага пункту ўрежання дакладна так. Каб нешта там змагацца, дапамагаць, я не ведаю, што коктейлі Молатава як рабіць, Ну, я не ведаю, я просто думаю, як мы можам выкарыстаць чат GPT, каб узнікла эта новая Беларусь, про якую, прынамсі, апошнія 5 гадоў большасць Я людзей не думаю, гаворыць. што гэта нейрасеткі можна выкарыстоўваць як зброю вось у такіх мэтах, але дакладна гэта ўсё трэба будзе выкарыстоўваць у адбудаванні новай краіны. А як зброю? Напэўна, не. Окей, а для пашырэння беларускай ідэнтычнасці, для яе ўмацавання, то можна як-то выкарыстаць? З беларускай ідэнтычнасцю ўсё цікава. Нейрасеткі, яны генералізуюць веды. Гэта значыцца, што нейрасетка, напрыклад, навучыўшыся добра разумець, размаўляць на адной буйной мове, вельмі хутка вучыцца другой мове, ці нават адразу яе ведае. Але вось беларуская мова і беларуская ідэнтычнасць і культура, на жаль, ва ўсім гэтым акіяне інфармацыі займае такі маленькі кавалак, што штучным інтэлектам проста складана разбірацца, проста адрозніваць беларускае ад украінскага, ад расійскага, бо маленькая гэтая прастора. Таму з беларушчынай тут такая штука. Нам трэба развіваць беларускае, нам трэба рабіць электронны цыфравы кантэнт, лічбы беларускі, каб штучны інтэлект лепей разбіраўся ў тым, што ў нас адбываецца, у тым ліку ў мове. 3 гады таму ўсё было вельмі дрэнна, ні кантэксту не разумеў, ні мовы, нічога. Зараз ўсё нашмат лепей. Ён і піша па-беларуску, і нават вершы можа нейкі пісаць, там, вось Gemini, гугловая сетка файна гэта робіць. У нас з'яўляюцца аматарскія, суполкі навукоўцаў, якія проста ў свой вольны час прыходзяць да кампаніі OpenAI, шукаюць іх кантакты, іншых буйных гульцоў, прасоўваюць ім беларускае, кажуць, вось у нас ёсць там пэўныя штукі беларускія, калі ласачка, убудуйце ў сваю нейрасетку, каб яна лепей разумела нас, беларусаў. Я просто думаю, вот калі чую гісторыю про тое, што ёсць людзі, которые лічаць, што хутка беларускую мову, напрыклад, пры ідэальных умовах не ўдасца там укараніць у Беларусі, таму што няма, напрыклад, столькі настаўнікаў беларускай мовы, которые валодаюць ёй добра, таму што педагагічныя універсітэты не рыхтуюць так добра. Тут штучны інтэлект дапаможа. Да, і тут рэальна ж можа быць, не? Дапаможа. Адукацыя цалкам зменіцца, калі ўжо туды зайшлі. Можа быць, універсітэты не будуць патрэбныя, і, можа быць, у школах не трэба будзе 20 настаўнікаў, а будзе, я не ведаю, у Кітаі гэта цікавым чынам адбываецца. У іх здаравенная школа, і у іх, напрыклад, адзін біёлаг на ўсе класы. Біёлаг чытае лекцыю для ўсіх класаў, а штучна-інтэлектуальныя сістэмы проста назіраюць за дзецьмі, і потым самі ствараюць ім практычныя заданні, хатнія заданні, самі гэта ўсё пераправяраюць. І такім чынам у цябе там не 20 настаўнікаў трэба, а, напрыклад, адзін. Але ў Кітаі гэта вядзе да гулагу лічбавага, бо пасля сканчэння школы адразу бацькам кажуць, што ваш дзіцё можа пайсці толькі туды, туды і туды. Я пра тое, што адукацыя змяняецца, і там дакладна будзе штучны інтэлект, і ён дакладна будзе дапамагаць навучацца. І ўжо на сённяшні момант беларускую мову, калі у цябе нікога няма, там ніякага настаўніка беларускамоўнага, можна файна вывучаць і з чатам GPT, і з гугловай нейрасеткай, я яе больш раю. Можна гэта рабіць. А з іншага боку, это не пашырыць нейкі касмапалітызм і так званы інтэрнацыяналізм, таму што проста, свет яшчэ меншы станецца. У тым сэнсе, што кожны будзе блізка ад другого чалавека. Глобальна это не паплывае, это хутчэй філасофскае пытанне, але мне цікава. Гэта можа паўплываць, але слухай, калі чалавеку не патрэбна гэтая беларускасць, то мы ж не будзем яе насоўваць праз сілу, так, праз моц. Напрыклад, я калі працую у праграмаванні са штучным інтэлектам, я пішу яму на 3 мовах.
Вось літаральна я там пишу на ангельскай, штосьці не памятаю, пишу на беларускай, часам магу дадаць штосьці расійскае. І з гэтага пункту гледжання штучнаму інтэлекту да аднаго месца, на якое мове пішу, разумее гэта ўсё. Зараз з'яўляюцца там перакладчыкі онлайнавыя. Я там з чатам GPT на мабільнай аплікацыі ты можаш з любым чалавекам на вуліцы падысці, паразмаўляць, чат GPT сам зразумее, што за мова, сам перакладзе, гэта ўсё проста робіцца. Праз гэта так, у нас будзе глобалізацыя, касмапалітызм. Ну і окей. Я просто про тое, ці не размыецца яшчэ больш беларуская ідэнтычнасць, калі... Яна размыецца, але яна размыецца ўсімі ідэнтычнасцямі, а не толькі расійскай. А галоўнае ў нас Так. Расійскай Пад коркай ідэнтычнасці мозга. было крышачку менш. Я просто постоянно думаю, як это реально узмацніць беларускую, которая і так як бы зараз у вельмі кепскай форме Мне ёсць знаходзіцца. адзін знаёмы, які хацеў зрабіць з беларусаў нацыю штучнага інтэлекту. Ого. Ну, маўляў, мы можам зрабіць у Беларусі штучны інтэлект папулярным, мне так хацелася б верыць, і зрабіць з Беларусі, напрыклад, ось, не IT-краіну, а шаі-краіну. Чаму не? У нейкім там паралельным сусвеце, дзе ў нас все добра, у нас бы гэта магло атрымацца. Таму што беларусы, яны добра інтэгруюцца, добра разумеюць глобальныя тренды, мы добра умеем абслугоўваць еўрапейскі рынок, а еўрапейскі рынок і амерыканскі рынок, яны лідуючыя ў штучным інтэлекце. Таму у нас цалкам краіна могла бы, беларускасць могла бы стаць брэндам ось такіх амбасадараў штучнага інтэлекту сучаснага. Але гэта ў нейкім паралельным сусвеце, дзе ў нас усё дэмакратычна і класна. Дарэчы, а ёсць сярод беларускіх нейкіх IT-распрацоўшчыкаў, нейкіх кампаній класнай ідэі па штучным інтэлекце, сам ты заўважаеш такое? Я ведаю, што ты займаешься сама прафесійна, працуеш як не знаю, трэнер па штучным інтэлекце. Ну так, навучаю праграмістаў працаваць са штучным інтэлектам. У нас ёсць цікавыя маленькія праекты. Напрыклад, зараз ёсць такая класная каманда, называецца «Голас», яны робяць калонку са штучным інтэлектам. Гэта прыемна. І такіх праекцікаў маленькіх шмат, якія павернуцца калісьці ў Беларусі, будуць у Беларусі, напэўна, прасоўваць беларускае. Ёсць вельмі крутыя праекты з карэннем з Беларусі. Напрыклад, самы буйны пашукавік штучна-інтэлектуальны, Perplexity такі. Гэта, напэўна, нават топ-10 кампаній штучна-інтэлектуальных у свеце на сённяшні момант. Яна вельмі буйная, яна стварае канкурэнцыю Гуглу, Google іх баіцца. Там адзін з 3 сузаснавальнікаў гэта беларус, наш чалавек. Вось, што яшчэ такога? Ну, напрыклад, ёсць такі праграміст Дзіма Багданаў, алімпіяднік. Ён з Беларусі, ён навучаўся, дарэчы, са мной у ліцэі, і ён адзін з аўтараў базавага прынцыпу, на якім працуюць зараз усе нейрасеткі. То бок не было б Дзіма Багданава, нашага беларуса, не было б гэтых нейрасетак, хутчэй за ўсё. Таму нашых талковых ребят, якія б маглі рабіць праекты, хапае. Праектаў, якія прыносяць грошы сусвету, вядомыя і ведае свет, што гэта беларускія праекты, іх няма. Ну ты же там Perplexity, усе ведаюць Perplexity, але мало хто ведае, што там беларус ёсць. Чаму так адбываецца? Не ведаю. Магчыма, там, не ведаю, беларусы яшчэ да беларускасці не дашлі, які іх робяць, а магчыма, проста ім не да гэтага, бо яны глобалізаваліся. Ну, калі ў цябе там увесь свет адкрыты, ты робіш тэхналогію, на якой будзе ўвесь свет потым развівацца, ну, можа быць, тут і можна забыцца пра ўсялякія астатнія рэчы, у тым ліку беларускасць. На жаль. Ну, вось неяк так. А ён не заб'е, штучны інтэлект, напрыклад, парк высокіх тэхналогій, не ведаю, всю эту IT-індустрыю, которая мелася там 5% валавага ўнутранага прадукту. Ну, будзе 25%, і будзе там адзін чалавек у гэтым ПВТ. І шмат штучных. Александр Лукашенко. Не, калі ласка, давай без гэтага. Дальше мы першы раз назвали его імя. Уже было. Так. Слухай, так сума сумарум. Я разумею, что ты не боишься. Прабач, я таки скажу, что паглядзеў, таксама паслухаў і паглядзеў ваш падкаст, і, оказывается, ёсць нават ужо нейкі медычны тэрмін чалавека, который боится, што штучны інтэлект забярэ яго працу. Я зараз яго не ўзгадаю, так. Так, ёсць нейкі там сіндром, щось такое. Так. Я цябе перабіў, прабач, так. Я насцярожана да гэтага стаўлюся. Насцярожана. Таму што мне падабаецца, як тэхналогія развіваецца, як я магу сябе паскараць, як я магу іншых людзей паскараць. Мне падабаецца, што гэта тэхналогія ўплывае на свет разнастайны. І цалкам яна цікавая, яна інтэлектуальна цікавая. З іншага боку, мне, канешне, як і ўсім, не зразумела, што я буду рабіць праз 5 гадоў. Асабліва я, бо я займаюся айцішкай, нас заменіць хутчэй за ўсё.
І я не разумею, як мы будзем жыць з этычнымі пытаннямі. Мяне гэта вельмі турбуе. Як мы будзем жыць, калі да нас дзіцё прыйдзе і скажа: я люблю чат GPT. Мы тут з ЛГБТ не разабраліся ў 26-м годзе, а ў нас тут ужо могуць з'явіцца нейкія там актары. То бок актары самастойныя. То бок я фантастыку люблю, і я цалкам памятаю, як у нас было ўсё ў свеце 19-м годзе, што ў нас зараз у 26-м, каб у 19-м сказалі, што будзе вайна і будзе штучны інтэлект, ну так, пакруціў бы ў віска. А зараз гэта ёсць. Таму мне проста крышачку страшна ад таго, з якімі праблемамі мы можам сутыкнуцца, праз тое, што пра гэтыя праблемы ніхто зараз не гаворыць. Іх нават не разглядаюць. Я еще вернусь на кроку назад. Мы говорили там про белорусскую мову, про идентичность, про Лукашенко, там про диктатуру в Беларуси. А штучный интеллект може негде допомогти нашим демократичним силам? Не ведаю так. Може штучний інтелект би дорадцам Світлана Тихановська, замість Франка Вечорки? Яшчэ раз, штучны інтэлект не мае мэтаў і не можа кіравацца самастойна сваімі ўласнымі нейкімі пачуццямі. Таму заўсёды гэтым штучным інтэлектам будзе хтосьці кіраваць. Таму нельга казаць, што... Ці як інструмент яны могуць выкарыстаць для больш паспяховага... Так, але кожнаму з прадстаўнікоў усіх нашых дэмсіл проста як паветра неабходна вывучаць гэтыя сістэмы і карыстацца імі. Бо гэта мейнстрим, гэта тренд, і гэта падвысіць якасць іх працы. Па-любому. Асабліва, калі ў нас людзі прыходзяць в палітыку, якія нейкі кавалак жыцця без палітыкі правялі, ці увогуле в гэтай палітыкай не цікавіліся. Ну, ты ж не пойдзеш у універсітэт учыцца 7 гадоў, а потым яшчэ не ведаю, у сельсавет нейкі кіраваць. Тебе няма такой магчымасці. Вось чатам GPT гэта змадэлюй, напрыклад. Окей, а ты ў стане зразумець, напрыклад, прамову, которой гаворыць палітык ад шчырага сэрца, ад той прамовы, которую напісаў чат GPT? Маеш такі радар? О, Светлана Георгиевна, эту промову написал чат GPT. Для мяне нема розніцы. Мне нема розніцы. Нема? Я не раблю розніцы, зрабіў гэта штучны інтэлект ці чалавек. Я ведаю, што чалавек, які ўжывае контент, зроблены штучным інтэлектам, за гэта адказны. Мне дастаткова. Калі там Светлана Георгиевна і ўжывала штучны інтэлект, значыцца, яна ведала, што яна гэта робіць, і яна ўсе рызыкі падлічыла. Калі яна недзе прадзяўбецца, то гэта будзе яе адказнасць. Мне гэта цалкам ок, калі гэта дапамагае справе агульнай. Калі штучны інтэлект стане разумнейшым за чалавека? Ужо стаў. Ну, тут нема спрэчак. Якія меркі? Что такое разумны чалавек? Адкажы мне, што такое быць разумнейшым за... Ну, я думаю, што там апрача нейкіх навуковых ведаў, уменне там думаць суб'ектыўна, аб'ектыўна, павінны быць таксама нейкі эмацыйны складнік, павінна быць эмпатыя. Я не ўпэўнены, што... То бок эмпатыя гэта складнік, ось гэта ума? Для мяне разумны чалавек это не толькі той, который адкажа табе на пытанне, калі адбылася Грунвальдская бітва, ці якая там тэарэма Піфагора, ці штось такое. Гэта ж комплекс хіба што, не? Атрымліваецца, ты кажаш, што разумны чалавек гэта чалавек. Вось калі штучны інтэлект стане чалавекам, тады ён стане разумнейшым за чалавека. Але інтэлектуальна ты кажаш пра то, што ён ужо разумнейшы. Ён ужо даўны, ну, я просто не хочу казаць прям ва ўсіх сферах, але слухай, у нас былі некаторыя меркі інтэлектуальнасці сістэм. Спачатку гэта быў тэст Тьюрінга, про які шмат хто ведае. Это калі ты размаўляеш са штучным інтэлектам, не ведаючы, што гэта ён, і калі ты не адрозніваеш яго ад чалавека, то тэст Тьюрінга лічыцца пройдзеным. Гэта 2 гады таму ўжо прайшло. На сённяшні момант ніхто не адрознівае штучны інтэлект, ну, ёсць людзі, але прынамсі большасць. На сённяшні момант штучны інтэлект займае абсалютна першае месца на алімпіядах па хіміі, па матэматыкі і па біялогіі. І па фізіцы. Абсалютна першае месца, то бок людзі ўжо ўсё, у пралёце. Гэта як было з шахматамі ў свой час. Людзі больш не канкуруюць з нейрасеткамі, са штучным інтэлектам у гэтых галінах. Ён там ужо лепей. Штучны інтэлект зараз робіць вынаходніцтва навуковае. Хай сабе не супергрунтоўнае і базавае, але ў матэматыцы апошнія паўгады штучны інтэлект вырашае праблемы, над якімі людзі біліся 50, 60, 70 гадоў. І гэта не проста навіна з інтэрнэту. Самы там есть такі Тэрэнс Тауэрнс, напэўна, матэматык, самы разумны матэматык на свеце. Яго 230 з чымсьці IQ. Ён зараз проста кожны дзень посціць, як ён афігевае ад таго, як штучны інтэлект дапамагае ім працаваць. То бок, самы разумнейшы матэматык афігевае ад узроўню штучнага інтэлекту. І гэта прагрэс за паўгады. Калі нават сёння штучны інтэлект з інтэлектуальнымі задачамі можа не ўсімі справіцца, то праз год ён дакладна любога чалавека пераплюне. Гэтыя сістэмы больш інтэлектуальныя, чым і даўно. Але калькулятар больш інтэлектуальны ў складванні лічбаў, чым любы чалавек. Так? Але ж гэта калькулятар.
мы разумеем, што ён нам не канкурент. Са штучным інтэлектам можна лічыць, што пакуль што прыблізна так. Якія павінны быць тады абмежаванні ў гэтай галіне, каб все-таки людзі заставаліся або былі яшчэ больш шчаслівымі? Абмежаванне. Ці можна праз абмежаванне быць шчаслівым? Абмежаванне для штучнага інтэлекту, бо это все-таки канкурэнцыя, калі неразумная, а чалавек заздрослівая істота. Все ж таки, чаму гэта... Давайте не... Я б хацеў, каб мы гэта не разглядалі як канкурэнцыю. Давайте разглядаць гэта як супрацу. Як, калі 4000 чалавек звольніў этой Дорсеці, як ён там, таму што... Кожны з гэтых 4 чалавек можа з дапамогай 4000 чалавек зможа з дапамогай штучнага інтэлекту пайсці рабіць свае праекты цалкам з нуля. Або не. Або не. Мне цяжка ўявіць, окей, калі яшчэ айцішнік так, але калі рабатызацыя у некай вёсцы, прабач мяне, у Ракаве, адкуль ты звольніць там людзей з некага там прадпрыемства, і куды яны пойдуць працаваць? А ў нас людзі мала мабільныя, цяпер, можа, маладзейшыя больш мабільныя, але людзі прывыкшы жыць у адным месцы, хадзіць у царкву, касцёл, хадзіць у тую самую школу, дом культуры, краму, быць пахаваны на тых могілках. А это што азначае? Што... будзе перакваліфікацыя. Не можаш так стацца, каб з'явіліся новыя актары, выконваючыя працу, не з'явілася новая праца. Будзе рабатызацыя, патрэбны будуць людзі, якія гэтых робатаў круцяць. Патрэбны будуць людзі, якія іх дастаўляюць. Проста будуць патрэбны людзі, якія іх, не ведаю, на сметні выкідваюць. Ці людзі, якія працуюць з імі ў паре. Будуць новыя прафесіі. У праграмаванні яны з'яўляюцца. У нас зараз прафесія праграміста хутчэй за ўсё будзе называцца штосьці кшталту по-простаму аператор штучнага інтэлекту, напрыклад. Будуць з'яўляцца новыя прафесіі. Каб бачыць, як яны з'яўляюцца, і разумець, што яны з'явіліся, трэба сачыць за гэтым трендам. Нават калі ты працуеш на заводзе, табе таксама трэба сачыць, што адбываецца. І ты тады пабачыш гэтыя новыя прафесіі, ты тады пераедзеш. Проста трэба будзе асвоіць новы пласт знаний. Калі табе 30-40, так? Так, гэта праблема. 55 это ўжо чалавек інакш успрымае, бо там за 60. А пенсійны ўзрост будуць падымаць, таму што і працягласць жыцця расце, і няма каму працаваць на пенсіянераў. Это велізарная сацыяльная праблема, эканамічная. Хто гэтым будзе займацца? У Беларусі увогуле там законы прымаюцца, яшчэ невядома як, ім не выконваюцца. На Захадзе таксама не ідзе это з прагрэсам этой законатворчасці, яна вельмі запаволеная. То есть мала хто это хоча кантраляваць. Мне проста... Ці хтосьці это кантралюе. Я разумею, слово кантролю, но кепска ўспрымаецца. Сочыць за гэтым, стараецца, каб это была некая гармонія. Гэта немагчыма кантраляваць, на жаль. Нават калі зарэгулююць кампаніі OpenAI, Anthropic, усе гэтыя ключавых гульцоў, ёсць супольнасць адкрытая, якая робіць гэтыя нейрасеткі самастойна, без уплыву кагосьці. Гэта нельга кантраляваць, гэта тэхналогія. Нельга было кантраляваць працэс стварэння атамнай зброі. Все роўна стварылі, хтосьці дастварыў бы. Але там краіны, якія на гэта выдатковалі грошы, маглі гэта кантраляваць. Тут жа у нас працэс дзецэнтралізаваны. Нейрасеткі могуць будавацца усім светам адначасова. Там нават не трэба карпорацыя якая-нибудь. Гэта немагчыма спыніць. Таму думаць пра абмежаванне гэта крышачку дзівоцтва. Мне ўсё ж таки падаецца, што трэба больш бяспечна сачыць за гэтым светам, проста глядзіць, якія тренды з'яўляюцца. І апошняе пытанне, скажы, ласка, на твою думку, гэта давядзе чалавецтва да некага краю, да прорвы, да канца свету, бо гэта самы радыкальны сцэнар, который філосафы ўжо сёння агучваюць, а не толькі проста філосафы, которые проста пагаварыць, а людзі, которые ведаюць эту тэхналогію, да чаго яна можа прывесці. Калі мы туды зойдзем, там ёсць і пазітыўныя варыянты. Там ёсць негатыўныя варыянты типу Тэрмінатара, ці я не ведаю, просто вынішчэнне чалавецтва праз тое, што мы не патрэбныя. Там ёсць пазітыўныя сцэнары, там ёсць шэрыя сцэнары, напрыклад, пра трансгуманізм. Расквітнеў зараз. Раней лічылі, што гэта нейкае дзівоцтва, а зараз тебе маскай шунты робіць, і некаторыя людзі лічаць, што ў нас нейрасеткі будуць убудоўвацца ў чалавека, а мы будзем убудоўвацца ў нейрасеткі, у нас будзе сімбіёз. Магчыма, для кагосьці цікава. А магчыма, нейрасеткі ствараюцца людзьмі, і мы зробім вось такога бога з машын, нібыта. Але ж гэты Бог будзе памятаць, хто яго стварыў, і будзе адчуваць імпэт да свайго стваральніка, нават праз тое, што гэты стваральнік дурненькі крыху. І можа быць, праз гэты імпэт ён будзе нас весці наадварот, наперад. То бок будзе ідэальны беларус, дзякуючы штучнаму інтэлекту. Можа быць і так. Дзякуй вялікі табе. Дзякуй.